Хутчэй! Ты там не заснуў? Іду, іду. Ой, цяжка не данясу. Ой, ой. Ну, Буслік, ты зусім не справіўся з заданнем. Гэта чаму? Я так стараўся. Мне было так цяжка гэту вазу несці. І навошта ты такую вялізную прыцягнуў? Затое колькі ў яе кветак змесціцца. Буслік, ты памятаеш, для якіх кветак мы вазу рыхтуем? Так, для самых прыгожых. Ой, ты такі неразумны, Буслік. Чаму? Я ўсім цікаўлюся, разумею. Я хачу многа кветак, таму самую вялікую вазу і знайшоў. Буслік, ну ты калі-небудзь бачыў першыя вясновыя кветкі? Так, на малюнках у кніжках. А кніжка якога памеру была? Ну, такая невялікая. А малюнкі якія? Трошкі меншая за кніжку. А, ўсё зразумела. Ты вырашыў, што на малюнку кветкі маленькія, а на самай справе першацветы высокія, быццам калоссе. Ага, так і думаў. Ой, Буслік, я вымушаны цябе засмуціць. Чаму? Таму што першацветы зусім невысокія кветачкі. Яны больш нагадваюць невялічкія зорачкі, што прабіліся з-пад мерзлай зямлі. Маленечкія. Так і ёсць. Шукай другую вазу. Ой, Ой, вазьмі такога дапамагатага, нічога не дачакаешся. Ой-ой-ой-ой. Вось, такая падыдзе. О, не, трэба трошкі большую, Буслік. Нясі ўсё, што знойдзеш. Паставім многа-многа вазачак з кветкамі. Сапраўды, трэба шмат вазачак, каб паўсюль стаялі кветкі і быў водар. Усім салют! О, Паліначка, а ў цябе ваза ёсць? Ёсць і нават не адна. О, Цёмачка, ты хочаш мне кветкі падарыць? Я хачу увесь пакой кветкамі упрыгожыць. Здорово! А што за свята такое? А хіба ты не ведаеш? Сёння ж дзень пралескі. Кветкавае свята! Як гэта прыгожа! Прыгожа. Бягу, бягу. Цёмачка, паглядзі, колькі ўсяго я прынёс. Прывітанне, няня Палінка. Прывітанне, Буслічак, а навошта столькі шклянак адразу? Гэта ўсё стане вазамі для першацветаў. Увесь пакой напоўнім кветкамі і цудоўным водарам. Сябры мае, вы ж не хочаце ў гэтыя вазы назбіраць першацветы ў лесе. Якраз збіраемся. І цябе, нянечка, мы запрашаем за першацветамі з намі пайсці. І мы спачатку тут усё падрыхтуем і пойдзем за кветкамі. У лес. Адны ў лес? Мы ўжо даволі дарослыя. Мы ж будзем толькі там, дзе кветкі. Туды, куды драпежнікі ходзяць, мы не пойдзем. Ой-ой-ой, не пужайце мяне. Нікуды я вас не адпушчу і вясновыя кветачкі рваць не дазволю. Мы з табой можам пайсці, Паліначка. Ні ў якім разе знішчаць пралескі нельга. О, дык іх жа так многа ў лесе. Няхай яны і наш пакой упрыгожваюць. Хіба вы не ведаеце, што першацветы незвычайныя кветачкі? Чароўныя! Яшчэ якія! Існуе легенда, што калісьці злая бабуля Зіма вырашыла не пускаць прыгажуню вясну на зямлю. Ой, мне нават халодна стала ад тваіх расказаў, нянечка. І гэта толькі пачатак. Зіма ўзяла ў дапамагатыя моцны вецер, злы мароз і схавала зямлю пад тоўшчаю снегу. Як страшна! Вось і ўсе кветкі спужаліся і пабаяліся паказвацца з-пад снегу. І толькі адны красачкі пралескі не паддаліся зіме і не схаваліся. Напэўна, зіма вельмі раззлавалася. Ой, яшчэ як! Яна паддала снегу, але сонейка заўважыла прыгожыя кветачкі і растапіла снег на зямлі. Ой, пачалася сапраўдная вясна. Ага, такая, як у нас зараз. Атрымліваецца, што гэтыя прыгожыя кветачкі першацветы вядуць за сабой сапраўдную вясну. Так і ёсць. Прычым у розных мясцовасцях кветкамі-вяснянкамі называюць тыя, што самымі першымі паказваюцца з-пад снегу. Гэта могуць быць і белыя кветачкі, і блакітныя, і жоўценькія. І такія чароўныя кветачкі ні ў якім разе нельга рваць. Побач з такімі кветачкамі нават размаўляць трэба шэптам. А ўсе гэтыя вазы і слоікі нам зараз не спатрэбяцца. Заўтра мы пойдзем у лес і павітаемся з чароўнымі кветачкамі. І падзякуем за прыгожую вясну. Ну а зараз самы час паглядзець вясновы мультфільм. Ой, Глядзім, сябры. Ой, ну а зараз самы час, мае даражэнькія, чысціць зубкі, мыць тварыкі А потым адразу класціся і спаць. глядзець самыя чароўныя сны. Дабранач. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухают зоркі сплюшкі, гулі все, казкі все, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.